32 гады таму на чацвёртым энергаблоку Чарнобыльскай атамнай станцыі адбыліся два магутныя выбухі. Аварыя на ЧАЭС стала найбуйнейшай тэхнагеннай катастрофай за ўсю гісторыю чалавецтва. У выніку аварыі на ЧАЭС радыеактыўнае воблака разнеслася па абласцях Украіны, Расіі, Беларусіі, тэрыторыі Еўропы. Наша краіна прыняла на сябе звыш 70% радыеактыўных ападкаў. Агульная плошча забруджвання склала звыш 46 тысяч квадратных кіламетраў тэрыторый, на якіх пражывала каля 20% насельніцтва. У памяць загінуўшых і выжыўшых за подзвіг і мужнасць. Сёння словы падзякі гучаць у адрас людзей, хто носіць званне ліквідатар аварыі на ЧАЭС. А з нагоды 32-й гадавіны ва ўсіх рэгіёнах праходзяць тэматычныя акцыі.